Рэзананс вакол выступу беларускага рэпера Макса Каржа ў Варшаве, які ўзбудзіў польскую медыяпрастору, не сціхае ўжо некалькі дзён. Скандал нават пракаментаваў прэм'ер-міністр Польшчы Дональд Туск. Гаворка пра інцыдэнт з чырвона-чорным сцягам украінскай паўстанчай арміі, які негатыўна ўспрымаецца польскім грамадствам праз асацыяцыі з валынскаю трагедыяй. Мужчына, які прынёс на канцэрт сцяг УПА, называе сябе грамадзянінам Украіны. Ён запісаў пакаяннае відэа і папрасіў прабачэння ў палякаў за свае дзеянні. Я хацеў толькі нагадаць пра расійскую агрэсію і падтрымаць украінскіх вайскоўцаў. Калі хтосьці адчуў сябе пакрыўджаным, прашу прабачэння. Міністр унутраных справаў Польшчы заявіў, што парушальнікаў закону падчас выступлення Макса Каржа ў Варшаве чакаюць прававыя наступствы. Польскія ўлады збіраюцца дэпартаваць 57 грамадзянаў Украіны і 6 грамадзянаў Беларусі.